Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. С 2012 года у Беларусі актыўна развіваецца такая сістэма сучаснай народнай адукацыі. Магчыма, вы ў Facebook убачылі абвесткі пад таким, я не ведаю, заголовком, як мы кажем, журналисты, типа таким брендом активным быть файна. И вот сегодня у нас у гостях проектный менеджер организации сучасной народной адукации «Активным быть файна» Юлия Мицкевич. Поговорим про то, что себе уяўляе гэтая сучасная народная адукацыя, для чаго яна, якія мэты ставяць перад сабой тыя, хто ідзе навучацца. Ну і ввогуле, ці файна на самой справе быць актыўным у сучаснай, як шмат хто лічыць, аўтарытарнай Беларусі. Добрый день, Юлия. Добрый день. Вось я уже сказал, что часам обвестки под таким... гучнай назвай актыўна быць файным я сустракаў у Фейсбуку, але найчасцей гэта былі такія як бы так обвестки про тое, что а вы можете поехать стажироваться у США, а вы можете навучацца у Берлине, а вы можете яшчэ что-нибудь недзе там за мяжой. І склалася такое ўражанне, что гэта такая ініцыятыва, якая прасоўвае ці інфармуе пра магчымасці за мяжой. Што ж на самой справе уяўляе сабой арганізацыя «Актыўным быць файна»? Ну, па-першае, тое, што вы бачылі, гэта было даволі даўно, дзесьці больш, чым за год, у вас старая інфармацыя. Але я адразу скажу, што гэта не мае да нас такога прамога дачынення. Гэта была такая спроба аднойчы, каб сделаць нам рэкламу, і мы давалі гэту інфармацыю на нашым сайце. Каб туды заходзілі і паміж іншым бачылі таксама і гэтыя, але потым, канешне, мы зразумелі, што наведвальнікаў на сайце, у групах, у ВКонтакте, у Фейсбуку і іншых соцсетках стала болей, але людзі блытаюцца і таксама не ведаюць, пра што гэта, як вы сказалі, народная сучасная адукацыя. Так пра што? Калі казаць коротка, я заўсёды люблю гэта паўтараць, гэта пра людзей і для людзей. Метад, з якім мы працуем, асноўны метад гэтай сучаснай адукацыі — шведскі гурток. Чаму шведскі? Таму што вельмі проста, таму што прыйшоў да нас са Швецыі, дзе народная адукацыя існуе ўжо больш за 100 гадоў. І калісьці я асабіста была на той момант, у далёкім яшчэ 2011 годзе, я была кіраўніцай маладых сацыял-дэмакратаў у Беларусі, такая палітычная актывістка. І аднойчы я пазнаёмілася са шведскімі калегамі, якія прадстаўлялі такую арганізацыю, як ЭБФ па-шведску, і гэта дакладна была арганізацыя сучаснай народнай адукацыі. Яны распавялі пра гэты метад, і мы сталі працаваць з ім тут. Давайте ўсё ж таки народная адукацыя. Я, конечно, памятаючы гісторыю нашай краіны, народны камісарыят там і гэтак далей, адукацыі, народная адукацыя ў разуменні шведаў і вашай арганізацыі. Што гэта? Як это? Это народ неяк там з бацькаўшчына дасць нам нейкія там фальклорнае нешта, ці што гэта? Не зусім так. Вы ведаеце, гэта проста калька, таму што гэта фолк-білдинг, калі перакладаць са шведскага, то гэта народная адукацыя ці, напэўна, народная асвета. І таму, каб адрознівацца ад іншых арганізацый нефармальнай адукацыі, мы пачалі так сябе называць. Але, як ужо я казала, гэта пра гурткі, пра тое, калі людзі збіраюцца самі сябе і навучаюць самі сабе нейкім тэмам тое, што ім цікава. Таму што народная адукацыя — гэта пра патрэбы, інтарэсы людзей, розных узростаў, розных сацыяльных статусаў, неважна. І гэта
і гэта канцэпцыя мае такія две часткі. Першая, як я ўжо казала, гэта навучанне, адукацыя як такавая нефармальная. А па-другое, гэта пра тое, што цікава людзям, пра іх патрэбы і пра тое, як яны могуць усё гэта разам рабіць. І мы вось з'яўляемся той самай пляцоўкай для розных людзей, якія штосьці жадаюць рабіць. Ну, давайте все ж таки вот разберемся. Вот я так разумею, вот, ну, коли брать стандартную, скажем, адукацию, то есть у нас там, скажем, математычны класс, ці там з ухілам вывучэння ангельскай мовы, ці там фізікі, там, ці геаметрыі, ці яшчэ што-небудзь. Вот я прыходжу, я не ведаю, в прынцыпе, што мне трэба. Ці там я хочу, там, скажем, пашырыць свае веды у паліталогіі, да прыкладу. Вот я прыходжу і кажу, ну-ка, дайте мне народнай адукацыі па знешняй палітыцы. Вот вы мне што скажаце? Не, я вам адразу скажу, што гэта не зусім вы туды прыйшлі. Таму што тое, што вы кажаце, я прыходжу ў матэматычны клас, гэта вы больш пра фармальную адукацыю кажаце, пра нейкую школу, так? Вот я і хочу ад вас дамагчыся, каб вы мне патлумачылі, вот я прыходжу да вас і што? То есть вот что вы мне можете прапанаваць, ці я вам павінен нешта прапанаваць? Не, напэўна, гэта не пра тое, што мы вам можам прапанаваць. Мы можам вам прапанаваць навучыць вас метаду шведскага гуртка, расказаць, як ён працуе, навошта ён патрэбны і гэтак далей. І як ладзіць гурток, як збіраць людзей і гэтак далей. Але гурток, ён, вы ведаеце, існуе толькі тады, калі ёсць вось такі, як вы, які цікавіцца, напрыклад, паліталогіі. І ведаю, што ёсць яшчэ таксама людзі, які будуць прыходзіць на гэты гурток і пра гэта размаўляць, пра гэта дыскутаваць, таму што, як мы заўсёды кажам, 1+1 гэта 3, і нават болей. Таму што калі у вас ёсць нейкі вопыт, у вас ёсць нейкія веды, і вы гэтым дзеліцеся з іншымі, таксама вы становіцесь багацей ад таго, што іншыя даюць вам свае веды. Такім чынам, у адзін гурток павінны сабрацца там колькі-то чалавек з аднолькавымі зацікаўленасцямі, а сабраць гэтых вот людзей з аднолькавымі цікаўнасцямі, гэта моя задача, ці вы мне дапамагаеце, ці вот як? Вот, ну, калі это моя задача, то мы можем сабрацца і ў мяне на кухні. Канешне, вы можете сабрацца у вас на кухні. А чаму я тады павінен ісці да вас? Ну, таму што мы, канешне, дапамагаем і сабраць людзей, і зрабіць ваш гурток эфектыўным. Ну, а па-першае, мы заўсёды кажам, што, вы ведаеце, асноўнае такое адрозненне нас ад іншых, напрыклад, там, не ведаю, адукацыйных нейкіх ініцыятыў, і ў гэтым асаблівасць народнай адукацыі ўвогуле, тое, што яна ніколі не бывае палітычна нейтральным. То бок, што яна заўсёды пра нейкія сацыяльныя змены, пра тое, што любы гурток, ён павінен, яго мэта, гэта змяняць, не проста даць вам нейкі там веды, ваш вопыт, а змяніць ваш светапогляд і змяніць вашы паводзіны, напрыклад, на болей дэмакратычны, на болей талерантныя. Таму што, напрыклад, у нашай арганізацыі, калі мы ладзім гурткі, мы заўсёды падкрэсліваем, што мы абсалютна рады кожнаму, хто жадае гэты гурткі разам з намі ладзіць. Але для гэтага патрэбна, каб нашы каштоўнасці супадалі. А нашы каштоўнасці — гэта талерантнасць, гэта роўнасць, гендерная роўнасць, напрыклад, гэта свабода, гэта сацыяльная справядлівасць і гэтак далей. Ну, напрыклад, калі мы ладзім гурткі па ангельскай мове, а яны ў нас такія даволі папулярныя, то гэта не проста, вы ведаеце, як моўныя курсы, так? Гэта яшчэ і размова на розныя такія вось тэмы. Калі чалавек прыходзіць, то ён на англійскім размаўляе і дыскутуе, напрыклад, на тему гендернай роўнасці, як уже сказала. І гэтым таксама становіцца вось гэтай часткай гэтага вот сацыяльных зменаў і зменаў свайго светапогляду. Таксама, потому што, ну, вы ведаеце, што людзі прыходзяць з розным такім узроўнем разумення тэмы или там нейкіх сваіх тое, што яны хочуць атрымаць. Вы ведаеце, не заўсёды нават гурткі гэта тое, што гэта толькі пра, як ужо я казала, пра веды і вопыт. Мы таксама яшчэ падкрэсліваем, што гэта заўсёды і пра прыняцце сябе такіх, якія мы ёсць, і прыняцце другіх,
Таму у нас ёсць, напрыклад, такія людзі, нашы гурткоўцы, як мы іх завем, якія прыходзяць на ўсе гурткі. Не проста для таго, каб навучацца, а для таго, каб праз гэта навучанне адчуваць сябе добра. Таму што яны адрозніваюцца там сваёй сексуальнасцю, гендерам і гэтак далей. І ім, можа, не вельмі камфортна ў астатнім грамадстве. Але ў нас, вось наша арганізацыя АБФ, для іх становіцца гэтай вось зоны камфорта. Таму што гурткі гэта вось пра навучанне і пра сацыяльныя кантакты таксама. Дарэчы, наколькі я ведаю, недавно вы нейкую юрыдычную акрэдытацыю, рэгістрацыю мы атрымалі так праз 3 гады пасля таго, як мы пачалі гэта рабіць. Гэта цэлая эпапея, вы ведаеце, у нашай краіне. Мы 3 гады узгаднялі толькі адну назву. Мы прапаноўвалі розныя варыянты, і гэткі, і толькі вось потым мы знайшлі, скажем так, я не буду раскрываць тут усіх падрабязнасцей, але гэта быў такі кампрамісны варыянт. Так. Мы узгаднілі назву ў адным горадзе, а потым нам ужо пагадзіліся даць рэгістрацыю тут у Мінску, потому што гэта было неабходна. Але тут не пагаджаліся менавіта назву нашу прыняць. Я не думаю, можа быць, я памыляюся, але не думаю, што ў назве толькі была праблема. Чаму? Вот я читаю ваш сайт. Дарэчы, актыўным быць файна па-беларуску, а сайт у вас па-расейску. Вот чаму так? Вось так. Склалася. Так. Не дайшлі яшчэ рукі, таму што ўсе валанцёры, разумееце, мы развіваемся, развіваем і сайт таксама, і будзе на беларускай старонка абавязкова, але вось не ўсё адразу. Я читаю каштоўнасці і прынцыпы. І далей. Асноўныя накірункі нашай дзейнасці звязаныя з правамі чалавека, як з універсальнай катэгорыяй, а таксама з правамі і магчымасцямі сацыяльных груп, такіх як жанчыны, ЛГБТК+, нацыянальныя меншасці, пенсіянеры, гэтак далей. Але вот ужо дастаткова правы чалавека, ЛГБТ і гэтак далей, што можа выклікаць нейкую насцярожанасць у нашых афіцыйных структурах, не? Не толькі насцярожанасць. Я думаю, што я магу быць тут абсалютна шчырай у вашай праграме. Калі вы паглядзіце інфармацыю пра нас болей неяк дэтальна пашукаеце, то вы ўбачыце, што у нас было некалькі артыкулаў, якія я пісала аб тым, як скажем так, людзі з камітэту дзяржаўнай бяспекі, яны прыходзілі да мяне асабіста, да нашых сябраў і пагражалі тым, што выключаць іх з універсітэту і пыталіся іх вербаваць і гэтак далей. Так, усё гэта было. Зараз неяк, адсталі, як кажуць, але, да, гэта... Так, а з-за чаго? Менавіта з-за гэтай вашай дзейнасці, з-за вашай арганізацыі ці з-за таго, што вы там з моладдзю працуеце? Я думаю, ўсё адразу. Па-першае, ім патрэбна была ўся інфармацыя пра нас, і яны, як я ўжо казала, спрабавалі нейкіх людзей, нашых актывістаў, каб яны, як кажуць, стучалі, былі завербаваць іх. Па-другое, канешне же, любая дзейнасць у нашым грамадстве, нават калі яна такая не дакладна палітычная, як наша, адукацыйная, усё роўна для іх гэта пагроза. Пагроза, таму што, як казала, нашы гурткі гэта пра змены светапогляда, пра тое, каб людзі сталі больш адкрытымі, больш рэфлексіўнымі, больш аналітычнымі. Вы разумееце, разумець пра тое, што адбываецца вось тут, навакол. Як з гэтым жыць, як з гэтым жыць лепей. Дзякуй вялікі, мы перарывемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Юлія Міцкевіч, Зміцер Лукашук. Працягнем праз невялікую паузу. Снять мороки ночей и світанок ужо белой плямой тячэ.
падзёг, подых бяды. Дзесьці там за спиной зграя шэрых ваўкоў. Рэха цёмнай ночы, шум сухіх жар. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Маскве з 12 буйных гандлёвых цэнтраў эвакуявалі 4,5 тысячы чалавек, персанал наведнікаў. Прычынай сталі ананімныя тэлефанаванні і абмініраванні, будынкі, ачэпленыя паліцыяй, памяшканні правяраюць кінолягі. Тэлефанаванне нібыта зрабілі з-за мяжы, але гэта яшчэ высвятляецца. Папярэдні раз такая хваля была зафіксаваная ў восень летась. З 1000 гандлёвых цэнтраў эвакуявалі 350 тысяч чалавек, але ніякай выбухоўкі тады не знайшлі. Секс-сімбаль 50-х-60-х Брыжыт Бардо напісала ліст Лукашэнку і просіць яе не расчароўваць. Знакамітая французская кінаакторка просіць абараніць бяздомных жывёлаў, якія ў нашай краіне падвяргаюцца расстрэлу і атручванням, прычым часта на вачах дзяцей. Брыжыт Бардо заклікае Лукашэнку аддаць грошы, якія выдаткоўваюцца на адлоў, на прытулкі. Яна лічыць, што гэты крок узмацніць і палепшыць імідж нашай краіны. У Еўрасаюзе будьце мужны, не расчаруйце мяне, заявіла славутая абаронца жывёлаў да Лукашэнкі. Ужо з 1 снежня ўсе ахвотныя каментаваць інтэрнэт-форумы павінны будуць прайсці абавязковую ідэнтыфікацыю, прывязаць да свайго аккаунта на форумах нумар мабільніка альбо ідэнтыфікавацца праз уласны аккаунт на сацсетцы. Ці не сыдуць каментатары з форума ў сацыяльныя сеткі альбо на чужыя сайты. Пра гэта з намі пагаворыць Алексей Казлюк, праваабаронца, спецыяліст у абароне персанальных звестак у 16:05 пасля выпуску навінаў. Сёння ўначы да 20 градусаў марозу, заўтра ў дзень ад 3 да 9. Пераважна без ападкаў. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі па-ранейшаму для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой госць Юлія Міцкевіч, праектны менеджер арганізацыі «Актыўным быць файна». Юлія, вы расказалі пра цяжкасці з атрыманнем так сказать, ўсіх афіцыйных дазволаў на дзейнасць вашай арганізацыі і тое, што вас наши славные спецслужбы спрабавалі у сябры за сябе завербаваць. Тым не менш, наколькі ўсё ж таки моладзь актыўна далучаецца да працы вашай арганізацыі, наколькі хочуць маладыя людзі, а можа і не толькі маладыя, атрымліваць такую народную адукацыю? Ну, вы ведаеце, я б сказала, што гэта даволі складанае пытанне, таму што тут трэба размаўляць і ставіць нейкія крытэрыі, мець індыкатары таго, што ўвогуле такое актыўнасць, і актыўныя шмат гэта колькі людзей, як вось вам як падаецца гэтае. Я так думаю, што да, актыўна далучаюцца. Зараз ужо не толькі моладзь, таму што калісьці, калі мы пачыналі, гэта была дакладная моладзевая ініцыятыва, але зараз мы ўжо працуем з рознымі групамі. Вось, напрыклад, у мяне есть група такіх проактыўных жанчын 65+. І іншыя таксама у нас ёсць сацыяльныя групы. А калі казаць пра моладзь, то, ну, напрыклад, каб быць больш дакладнай, так, мы працуем на сённяшні момант у Гродна, Мінску, Гомлі і Бярэсці. І вось у Гародні у нас такая самая моладзевая цэлевая аўдыторыя. Там у нас, я б сказала, такія нават падлеткі. Гэта тыя, хто ходзіць у школу у апошнім клас, апошні год, ну і плюс там першы, другі курс універсітэтаў. Вось і там гэта наш самы актыўны рэгіён увогуле. Вот такі памежны горад Гродна, самы актыўны рэгіён. Я да вас все ж таки так просто не отстану. Я гляжу ваш сайт. Рубрика «Самая читаная». И что вы думаете самое читаное у вас на сайте в этой рубрице?
Ну, нават не... Топ-9 навучальных праграм стажировок і стыпендый у ЗША і Еўропе. Такі ўсё ж такі тых людзей, хто прыходзіць да вас навучацца, найперш цікавіць магчымасць навучання і стажыровак дзесьці за межамі Беларусі. Асабліва вот в Гродно, як вы кажаце, вучні апошніх класаў школы, там студэнты першых, другіх курсаў, яны ўжо пралічваюць, куды там паехаць, каб там павучыцца, стыпендыю атрымаць, ну і застацца. Лепшай долі пашукаць. Вы ведаеце, я думаю, што, канешне, гэта і іх цікавіць. Але калі вы зойдзеце ў нас на старонку кружкі, якая ў нас ёсць, то вы пабачыце, якія там разнастайныя кружкі ў Гродно, да? І там няма кружка пра стажыроўкі. Як эміграваць з Беларусі, і пра стажыроўкі нават няма. Так, калісьці ў Мінску у нас быў такі гурток, ён быў не вельмі доўгі час, доўжыўся, але ён быў, ён так і называўся адукацыйныя магчымасці для моладзі. І ён якраз у тым і заключаўся, што збіраліся людзі, якім было цікава падзяліцца інфармацыяй паміж сабой, дзе лепей навучацца, як лепей напісаць рэзюмэ, што прапануюць тыя ці іншыя страны і гэтак далей. Яны гэта ладзілі, як і падаецца на гуртке, самі для сябе. Але гэта быў толькі адзін гурток, вы ведаеце, і ён быў не вельмі доўгі. Чаму чытаем на сайце? Ну, вы ведаеце, таму што гэта, як я ўжо казала, было вельмі даўно, але вось гэты пералік колькасці наведвальнікаў, ён застаўся. Але гэта не пра тое, чым мы займаемся дакладна, не. І вось я яшчэ раз падкрэсліваю, ёсць старонка гурткі для кожнага рэгіёна, дзе мы працуем, і там іншыя тэмы, якія, напрыклад, цікавіць моладзь. Ну, вось пра тое ж Гродно, так? Там, вы ведаеце, які самы папулярны гурток сярод вось гэтай моладзі? Ну, скажыце. Сексуальнае выхаванне. Боже мой. Так. Ну, такі гурток же ж так і называецца шведскі, выбачаюся. Ну, не, гэта вы зараз ужо пра стэрэатыпы змеце. Ну, да, сапсаваныя савецкімі анекдотамі. Не, сексуальнае выхаванне — гэта тое, што нам дакладна не хапае, асабліва вось моладзі, таму што калі гэта ёсць у школах, то, як я ведаю, мне расказвалі, я не была, але вось са слоў гэтых падлеткаў к ім прыходзяць нейкія там, ну, я не ведаю, праваслаўныя святары і гэтак далей, і расказваюць, вось як трэба быць правільнымі. Выбачайце, святары навучаць нас сексуальную... Ну, вось такое, да, такая аля такая царкоўная адукацыя пра тое, як правільна весці сябе. Ну, вось з гэтага пункту гледжання. Але вы ведаеце, што моладзі цікава пра гэта. Цікава не проста пра тое, што вось кажуць секс, а пра тое, як, што... дзе набываць гэтую інфармацыю, як быць у гарманічных адносінах паміж з партнёрамі і гэтак далей. Гэта ўсё, гэта я магу доўга пералічваць, але няма часу, але самае галоўнае ў гэтым што? Гэта гурток, шведскі гурток, і таму тая моладзь, тыя маладыя людзі, якія прыходзяць на яго, яны гэта ладзяць самі для сябе. Яны знаходзяць інфармацыю, яны ёй дзеляцца, яны разважаюць, яны дыскутуюць, і тое, што гэты гурток заўсёды вызывае такі рэзананс, заўсёды прыходзіць на яго шмат людзей, то я думаю, што гэта вось якраз адказ на гэтае пытанне. Што цікавіць моладзь? Ну, да, вот наколькі я ўсё ж таки зразумеў сістэму працы гэтага гуртка, збіраюцца людзі, ёсць больш дасведчаныя, ёсць менш дасведчаныя, і, скажем, больш дасведчаныя дзеляцца сваім ведамі, вопытам па тым пытанні, якое абмяркоўваюцца, ну, потым там спрэчкі, можа быць, сумеснае абмеркаванне, але вот мне просто цікава, сам вот закранулі такую хвалюючую тэму, калі святар, хай то там каталіцкі, ці там яшчэ якой іншай канфесіі, але нейкую там сексуальную тему, эратычную адукацыю спрабуе перадаць моладзі. Вот гэта так неяк падаецца мне дзіўным. Ну,
Ну, нязвыклым, скажем так. Нязвыклым, але я чула пра такое ад нашых гурткоўцаў, што ёсць не ва ўсіх школах, не, але ў некаторых школах вось ёсць такія курсы, ці нейкія, я не ведаю там, як гэта правільна ў іх называецца, калі прыходзяць і расказваюць, як быць, як не займацца сексам да шлюбу, бо гэта нельга, гэта неправільна, гэта там супярэчыць рэлігіі і гэтак далей, ну ўсё, што вось з гэтым звязана. Але вы ведаеце, калі чалавеку, асабліва маладому чалавеку сказаць нельга гэта рабіць, гэта не азначае, да, вось. А вось як гэта зрабіць так, каб не было нейкіх негатыўных наступстваў, як гэта зрабіць, каб не было нейкіх псіхалагічных траўм, якія бываюць вельмі часта, як гэта зрабіць, калі у тебя няма з кім параіцца, напрыклад, твои бацькі, гэта не тыя людзі, з кім ты пойдзеш з гэтым пытаннем, так, вы ведаеце. Тады вось гэта якраз дакладна пра тое, што можна рабіць разам. Але вось тут я таксама хацела вас крышачку вось так удакладніць, калі вы сказалі, што больш вопытныя дзеляцца з тымі, хто менш. Не, сэнс гуртка ў тым, што няма тых, у каго... Не, ну зразумела, вопыту і веды ўсіх розныя, але трэба... Але вось гэтае навучанне ў гуртках, дзе роўны навучае роўны, гэта якраз пра тое, каб не гледзячы ні на які вопыт, нават на адсутнасць вопыта. Мы часта думаем, што ў нас яго няма, але ён ёсць. Просто... Канешне, гэта не ўсё вось так праходзіць неяк стыхійна. Не, у нас ёсць у кожным гуртку лідары гуртка, лідархі, якія навучаюцца у нас у акадэміях лідарства. Як гурток стварыць, як яго падтрымліваць, як зацікавіць людзей, як правільна зрабіць так, каб людзі, якія больш актыўныя, не задаўлівалі тых, хто меней, і гэтак далей. Усё гэта у нас ёсць, гэта не так, што прыходзіш і там проста сеў, штосьці расказаў, ну і пайшоў. Не, ўсё ж таки гэта сістэма, таксама ёсць нейкія правілы, прынцыпы таго, як гэта ладзіць, і мы гэтаму навучаем, канешне. Вось якраз адказ на ваше першае пытанне, Зміцер. Вось калі я захачу прыйсці к вам, вось вы прыходзіце, і мы вам кажам так, станавіцеся сябрам нашай арганізацыі, і потым пройдзеце навучанне. Плаціце ўнёскі. Плаціць унёскі, канешне, гэта абавязкова. Дарэчы, колькі трэба плаціць? Ну, згодна нашаму статуту, 2 рублі на месяц. Это зусім так проста сімвалічная гэткая сума. І вось потым, калі вы жадаеце ладзіць гэты гурток, то мы вас навучым, няма праблему. Ёсць шведскія партнёры, якія таксама прыязджаюць, дзеляцца сваім вось 100-гадовым вопытам гэтага, як яны з гэтым працуюць. Гэта некалькі па-іншаму ў іх, таму што ёсць у нас свае нейкія традыцыі, там сацыяльна актуальныя пытанні і гэтак далей. Але методыка яна існуе даўно. Атрымліваецца так, што вы дапамагаеце людзям не толькі такую займець сучасную народную адукацыю, як вы гэта вот так вот пафасна даволі кажаце, але і выхоўваеце лідараў. Так, канешне, безумоўна. Лідараў гурткоў, але і ўвогуле лідараў, так. А яны трэба вот нашай беларускай уладзе? Это я да пытання, наколькі бяспечна і наколькі файна быць актыўным у Беларусі. Файна быць актыўным. І мяне вельмі, вы ведаеце, мне не вельмі цікавіць, што патрэбна нашай уладзе. Мне цікавіць тое, што патрэбна тым людзям, якія тут жывуць. Калі наша ўлада кажа, што нашым людзям не патрэбна гэта, а вось патрэбна толькі там, не ведаю, пайсці ў магазин, штосьці набыць і ўсё. Чарка і шкварка. Так. Не думаю, што яны так пра людзей уж настолькі прымітыўна мяркуюць, але ж гэта не тое, што я думаю пра людзей, не тое, што мы думаем пра людзей і тое, што людзі самі пра сябе думаюць. Я бачу, што з таго моманту, як мы пачалі гэта рабіць, і зараз людзей становіцца ўсё больш і больш зацікаўленых. Канешне, вось вы спыталі, Зміцер, наколькі актыўны. А я вось нават не магу сказаць, таму што я думаю, што ўсіх актыўных мы нават не можам ахапіць, таму што мы ўсе валанцёры, нашыя людзі, і мы маем нейкія свае там навучанні, вучобы, працы, у каго што, і можа не можам займацца гэтым з усімі, хто б цікавіўся. Але мы набіраем абароты, нас становіцца болей, і я думаю, што вось гэта адказ на гэтае пытанне, што трэба людзям.
Людям трэба навучанне. Нават усе апошнія даследаванні паказваюць, што людям патрэбна навучанне праз усё жыццё, асабліва дарослым, таму што гэта магчымасць не проста палепшыць там нейкія свае веды на нейкія там канкрэтныя тэмы, так, гэта магчымасць палепшыць сваё жыццё, таму што, напрыклад, вось якія гурткі у нас такія найбольш папулярныя? Тыя, якія пра людзей, і тыя, якія даюць ім нейкія, ну, не то, чтоб нават дадатковыя веды, а даюць магчымасць раскрыцца. Ну, напрыклад, у нас есть гурток по так называемые soft skills. Тыя вось навыкі у людзей, камунікабельнасць, эмацыйны інтэлект, гібкасць, якія зараз вельмі патрабаваны на рынку працоўным. І гэта вось или там псіхалогія, или там арт-тэрапія, или там мы ладзім небольшы гурток пра невялічкі такі пра як пазбегнуць или як працаваць з эмацыйным выгараннем і інтэлектуальнай стомленасцю, таму што людзей гэта цікавіць, таму што гэта іх турбуе. І вось усё тое, што турбуе людзей, гэта вось пра гэта нашыя гурткі, таму што, як я ўжо казала, гэта, па-першае, пра патрэбы і інтарэсы канкрэтных людзей, які навакол. Мне вот просто цікава, калі вот так вот звонку глядзець, асабліва не паглыбляючыся ўсю гэтую сістэму грамадскіх ініцыятыў, скажем так, якія існуюць у Беларусі, то складваецца такое ўражанне, што вот, ну, напрыклад, там Сымбальбай, арт-сядзіба з аднаго боку, мова на нову з другога боку, вот гэтыя ініцыятывы, вот яны такія досыць масавыя, досыць папулярныя, досыць шмат цікавасці у людзей выклікаюць, ну, здаецца, і ўсё. А на самой справе, вот так ці не так, вот апроч гэтых ініцыятыў, вот можна сказаць, што ваша ініцыятыва, яна сапраўды прыцягвае увагу і сапраўды людзі цікавяцца, прыходзяць? Ну, вы ж зацікавіліся, запросілі мяне, напэўна, так. Ну, конечно. Можа, я зацікавіўся магчымасцю стажыроўкі ў ЗША. Ну, так, конечно, добра, да. Гэта нас вельмі доўга будзе пераследаваць, я так бачу, вось гэта, да. Не, ну, цікавіць, конечно, ўсё тое, што вам зараз расказваю, гэта ж не з, я не ведаю, з неба я там узяла, гэта ўсё пра тое, што робяць людзі. Але вы ведаеце, ну, па-першае, тое, што гучна, канешне, мы жывем у такім прастранстве, у такой вось інфармацыйным такім грамадстве, дзе калі тебе не бачна ў Фейсбуку, то здаецца, што тебе няма. Ну, так? Да. Ну, так, да, я разумею, канешне. Але ў рэальнасці гэта не зусім так, і таксама магчымасці розныя ёсць і фінансавыя, і чалавечыя, каб сябе прасоўваць. І па-рознаму ўсё адбываецца. Ну і па-другое, напэўна, адной ініцыятыве патрэбна столькі людзей ахапіць, таму што, можа, мова на нову гэта такая нацыянальная, я не ведаю, там ідэя вот беларускай мовы і культуры. А нам можа патрэбна менш, а можа яшчэ як. Ну, у нас шмат насамрэч грамадскіх арганізацый, ініцыятыў, асабліва ў рэгіёнах, і мы маем партнёраў і працуем з і вельмі рознымі з іх, і ў Гомлі, і ў Бярэсці, і ў Гародні, і да. Ну і на заканчэнне. І гэта вельмі файна. На заканчэнне, скажыце, ўсё ж такі пра беларусаў, што вы можаце сказаць, асабліва пра моладзь? Вот кажуць, што яны, ёй нічога не цікава, не хочуць яны займацца ніякай там актыўнасцю, не хочуць, каб ім было файна. Вот пляшка піва, там танчыкі на камп'ютары, там фотачкі ў інстаграм і ўсё, што больш трэба. Вы, ваше ўражанне? Маё ўражанне, вы ведаеце, такая закранелая аптымістка. Я упэўнена, што нашы людзі, яны прагнуць гэтай вось актыўнасці. Іншы бок, што ці маем мы там такія магчымасці прасоўваць гэтую актыўнасць. Але вы ведаеце што? Вось я напрыканцы хацела вам сказаць. Нашы шведскія партнёры, калі прыехалі першы раз да нас і ўбачылі ўсё, што адбываецца, яны сказалі так. Вы ведаеце, наша арганізацыя шматлікая, мы там маем офісы ва ўсіх, нават самых маленькіх гарадках, але калі б мы жылі ў такіх умовах, як вы, мы не ведаем, было б у нас увогуле там чалавек 10, так што вы малайцы. І актыўным быць файны.
На гэтай аптымістычнай ноце, як закаранелыя аптымісты, мы завершиваем нашу праграму з Юліяй Міцкевіч. Ініцыятыва «Актыўным быць файным». Далучайцеся, можа і вас якой-небудзь народнай адукацыяй ашчаслівіць. Зміцер Лукашук, сумесная праграма Еўрарадыё і Е-прамовы. Глядзіце Еўрарадыё, праз 20 хвілінаў а 16 гадзіне пагаворым пра ідэнтыфікацыю в інтэрнэце праз СМС. Алексей Козлюк, эксперт, юрыст у нас у эфіры.